Асвяці і абмый мяне, песня славы хай заўжды гучыць. Слава Езусу, які жыццё мне даў. Слава, бо Ён той, хто першы палюбіў мяне. Езус, толькі Езус, Гасподзь мой. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Падчас гэтай святой Імшы молюся аб здароўі і дарах Духа Святога для веры, любові, дары веры і любові і аб абароны ад уплыву злога духа для Марыі, для сям'і Анны і Саўдоўскай, Чаславы. У малітве вернікаў памятаем за памерлых Марыя, Часлаў, а таксама за Міхаіла, даручаючы іх Божаму міласэрдзю. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую воду, якой мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту. Пане Божа усемагутны, выслухай ласкава нашыя малітвы, калі мы узгадваем дзівосную справу нашага стварэння, яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Асвяці гэтую воду. Ты стварыў яе, каб давала урадлівасць нівам, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама учыніў ваду прыладай тваёй міласэрнасці, бо праз яе ты вывеў свой народ з няволі, натуліў яго смагу ў пустыні. У прадказваннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які ты пажадаў заключыць з чалавечествам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Іордане, ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Што я ў час хрышчэння, шчыра ўсё прымаю. Годна спаўняць Бога настаўленні, еднасці быць жадаю. Богу падзяку ўзнясём, кліча Ён нас у Божы дом, з Ім быць заўсёды прагну. Ворага злога яго загады я абяцаў адрынуць. Гнеў і гардыня, раскошы ўлады трэба цяжар той скінуць. Я пазбягаю спраў ліхіх, бо страх і мукі толькі грэх клічуць да вечнай смерці. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў, а праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала душы Якому. А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе для вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа. Змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты няспынна памнажаеш праз хрост дзяцей Твайго Касцёла. Дапамажы Тваім верным добрасумленна выконваць хрысціянскія абавязкі, якія ўсклаў на іх прыняты з вераю сакрамант, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У дзень Пяцідзясятніцы ўстаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы Ізраэля, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз Яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала Яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі Яго. Але Бог уваскрасіў Яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала Яго. Давід жа гаворыць пра Яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо Ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані, не дасі Святому Твайму ўбачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім». Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса ўваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось, узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану: Ты мой Пан. Пан — частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Благаслаўляю Пана, які даў мне параду, бо нават начамі вучыць мяне маё нутро. Пана заўсёды маю перад. Бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхвані і не дасі Святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. У радаснае свята пасхальнай ахвяры верныя прыносяць праслаўлення дары. Адкупіў авечак Хрыстос наш бязвінны, паяднаў з Айцом нас, змыў грахі, правіны. У баі вялікім смерць жыццё сустрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі нам сталі, толькі палатно ды вопратка ляжалі. Уваскрос жа Хрыстос, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды ўваскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будзь жа літасцівы. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус выйшаў ім насустрэчу, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце паведаміць братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведамілі першасвятарам пра тое ўсё, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат сярэбранікаў, кажучы: «Скажыце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. І калі гэта дойдзе да вышэйшага намесніка, мы пераканаем яго і ўратуем вас ад непрыемнасцяў». Яны ж узялі сярэбранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Пачатак святой Імшы традыцыі сталася задайсць, як я гавару, што. азначае, што так званы дзень сёння смінгус-дынгус, што азначае, трэба кожнага абліць, я вас пастараўся. Але свячонай вадой незвычайнай, не, так што не турбуйцеся, яшчэ святасці вам трошкі прыплыву па галаве. Найболей это міністрант, ён хіба найбольш уцярпеў, але і так усё будзе добра. Што нам сёння Слова Божае гаворыць? Гаворыць пра тое, каму Езус Хрыстос аб'яўляецца. Вось пытанне першае гучыць. Чаму Езус Хрыстос пасля уваскрашэння не аб'явіўся Іраду, Пілату, не, намесніку, той, хто крыжаваў, у каго аб'явіўся, сказаў: «Бачыце, мяне забілі, я жыву». Чаму Езус Хрыстос не аб'явіўся жаўнерам, якія яго вялі на укрыжаванне і катавалі і прыбівалі? Альбо тым, якія над ім здзекаваліся? Чаму Езус Хрыстос не аб'явіўся у першай чарзе фарысеям, якія з ненавісці выдалі Пана Езуса, здрадзілі, прадалі, падманулі? Чаму? Вось важнае пытанне, каб аб'явіўся, можа бы навярнуліся. Ну не, напэўна бы не навярнуліся. Мы гэта знаем вельмі добра пра ўсе знакі, якія апісаныя ў Святым Пісанні. І ведаем добра, што шмат людзей, не ведаю, у з вас, можа, некаторыя былі на Святой Зямлі, што шмат пілігрымаў прыязджае, вельмі шмат. Я там не быў. Але калі там гэтыя пілігрымы ёсць, неверующие, которые прыязджаюць з цікавасці, то яны туды, неверующие, выязджаюць. То, што нават пашлі ў гроб, дзе цела Езуса Хрыста ляжала, яно таксама не памагло. Адзін знаёмы мне калісьці распавядаў, што былі яны там з групаю 50 чалавек, з такой супольнасцю, дзе там пасля некалькіх десяткаў гадоў гэтай супольнасці ідзе на якісьці час у Святую Землю. І там праводзяць свае так званыя рэкалекцыі. Ну, і гаворыць, быў адзін дзень предпоследний такі, больш свабодны. Ну і мы з групай пастанавілі, што пойдзем, каб увайсці і праведаць грабніцу, быць у тым месцы, каб наведаць тое месца, дзе цела Ісуса Хрыста ляжала. Ну, вядома, там чарга гаворыць. Мы прыйшлі, сталі ў чарге, там якісь стаялі, думаем, ад 8 раніцы до 17 паспеем, бо ў 17 у нас імша. Стаялі, але тут выйшла так, што прыехаў якісьці праваслаўны высокі бацюшка, і ён і зачынілі, ён там 2,5 гадзіны маліўся. Але мы ўсе стаялі і чакалі, ён адпраўляў сваю службу. Калі закончылася эта малітва, чарга ізноў пашла вперед. І ўжо глядзім на загарак, уже блізка 17. Але мы так думаем, можа, яшчэ пойдзем. І было 6:55, вот, і мы ўжо стаялі першыя ў чарзе. Тако адкрылись, мы выйдзем і выйдзем, паглядзім, наведаем то месца. Ну і прыйшоў святар, які там гэтую пілігрымку быў адказны. Гаворыць: «Ну ўсё, ідзем, у нас у 17 імша. За 5 минут туда недалеко». Гаворыць, я так моцна збурыўся, усе, хто ідзе. Мы столько целый день простояли, не пойдем у гробницу, где тело Иисуса Христа лежало. Гаворыць: «Ну не выйдете. Идем». Гаворыць, усе подходили, гаворыць, я яшчэ стаяў як последний з гэтай чаргі пашоў, ішоў последний, але першы у сэрцы ненавісці да гэтага святара ішоў, который нас вырваў з этой чаргі. Больш можна было наведаць, а завтра ўсё, вылет, не будзе магчымасці, каб наведаць грабніцу. І вот і стаю так на імше і слухаю Слова Божие. І наконец чую слова. Да як тое самае слова, што гэтыя жанчыны сёння пачулі ад анёла. Чаго вы шукаеце жывога сярод памерлых? Няма яго тут. Уваскрос. Я вот як такое святло. Ба, сапраўды, што гэта грабніца? Сапраўды, туда ўходзяць людзі, выходзяць, а нічога не мяняе. Гаворыць, я зразумеў, што Езус Хрыстос за хвілінку прыйдзе на алтар. Я того самага Езуса Хрыста прыму у дары камуніі. Чаго я яго шукаю сярод грабніцы гэтай? Вельмі моцныя словы. Сапраўды, нам сённяшняе гэта Евангелие гаворыць, паглядзіце, жанчыны, калі даведаліся ад анёлаў, што Езус Хрыстос уваскрос, што яго няма тудака. Написано, жанчыны хутка адышлі ад магілы са страхам, але і вялікай радасцю. І калі чалавек робіць першы крок у сторону, каб падзяліцца радаснай навінай, што сапраўды Бог уваскрос, то сам Езус аб'яўляецца ім. Каб яны гэтага не зрабілі, каб яны там асталіся на месцы і чакалі, не аб'явіўся б. Але першы крок быў зроблены. І, як бачым, тады выйшаў ім насустрач Езус. Бо Езус заўжды выходзіць насустрач. Ён не ўцякае. Ён не будзе гуляць у хованкі, гэта нам здаецца, што ведаем, што потом жаўнеры гэтае цела Ісуса Хрыста вельмі доўга шукалі, дзе яго выдавалі. Мимо таго, што шмат хто видел, хто гаварыў, што Ісус Хрыстос з мёртвых паўстаў. Але так і не вярнуліся. Што мы пра гэта гаварыў? Па сённяшні дзень верыць. Евангелие гаворыць. Евангелие не падманнае. Яна заўжды актуальная, мимо таго, што яна напісана было ў пачатку першага веку. Але яна актуальна па сённяшні дзень. Што Ісус Хрыстос, аднака, уваскрос. А шмат хто не верыць, паверыў гэтым плёткам звычайным. Та што нам гаворыць пра з мёртвых паўстанне? Толькі наша вера. Гэтая наша вера сёння нас прыводзіць таксама на ту святыню, каб мы маглі трошкі абудзіцца. І гэта так званая традыцыя, якая перарадзілася з Ингус Дынгус, гэта была, каб чалавека абліць чым такой холодной водой, каб аж праснуўся, каб аж яго траснуло. Гэта таксама, як жанчыны прыйшлі, которые убачылі, што гробніца пустая. Это здзіўленне вялікае. Это ж так аж патрасло. А калі убачылі Ісуса Хрыста, які з мёртвых паўстаў, як моцна ўзрадаваліся, як мы бачым у сённяшняй Евангеліі, што абнялі нават ногі ягоныя і пацалавалі. Чаму ногі? Ну, бо ногі ходзяць. Ногі ходзяць па зямле, czyli асвячаюць гэтую зямлю. Але, паглядзіце, жанчыны зрабілі першы крок, пабеглі, і калі так беглі, ішлі паведаміць братам у Галілею, czyli апосталам і ўсім іншым, не толькі апосталам, калі яны былі ў дарозе, напісана, та некаторыя з вамі прыйшлі ў горад і паведамілі першых святароў пра ўсё, што сталася. Пра ўсё, што сталася. Тады сабралася старэйшыны, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат серабрынікаў, кажучы: «Скажыце, што вы крылі». І па сённяшні дзень, што гуляе галоўны сэнс, чи я буду верыць, чи не буду верыць? Грошы. Грошы. Калі будзе якаясьці выгада з веры гэтай, то я буду верыць. Калі няма якойсьці выгады, то гэтая вера моя такая, она трошкі аслабленая будзе. Можа, зусім яе не будзе. Можа, я так само, як Эзав, двух братоў было, Якуб і Эзав, і прадам сваё першынства за міску супа. За міску супу прадаў першынства, такі галодны. Што самі мы галодныя гэтага свету і розных спраў, гэтых, што дзесьці прадаем гэта першынства быцця дзецьмі Божымі за міску сапраўды супа нашага жыцця. Дзесьці змяняем гэтую веру. Сёння, праўда, не абавязковае свята, заўжды другі дзень не абавязковы урачыстасці, але мы прыйшлі хіба з той радасці, што Ісус Хрыстос, аднака, уваскрос. І хочацца гэтай радасці захіснуць яшчэ раз, насыціцца самым Богам, сваё сэрца насыціць. Жанчыны бачылі Ісуса Хрыста, датрогваліся, але мы маем штосьці большае, чым яны, бо мы спажываем. Мы сыцімся гэтым Ісусам Хрыстом. Гэта залежыць ад нас, ад кожнага з нас, ці мы будзем браць серабрынікі і з гэтай веры мець выгаду, ці мы будзем сапраўды насычацца сапраўднай любовью Божай, якую Ён да нас праявіў, аддаўшы сваё жыццё да апошняй хвіліны. Амен. Амэн. Да Бога, які ўваскрасіў свайго Сына і кліча нас да новага жыцця, узнесем супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён няспынна абнаўляў сваю веру ў праўду уваскрасення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянаў, каб палепшэнне дабрабыту не забрала іх, не забіла іх абыякавымі, не зрабіла іх абыякавымі да голасу Хрыстовага Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто павінен сёння працаваць, а таксама яны спазналі радасць і спакой уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. ўсіх ахрышчаных, за тых, хто рыхтуецца да прыняцця хросту ў гэтыя дні, каб іх духоўная перамена прынесла добры плён у іх жыцці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім аб здароўі і дарах Духа Святога, о дары веры і любові і абароне ад уплываў злога духа для сям'і Марыі, сям'і Анны і Садоўскай Чаславы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашых блізкіх памерлых, у асаблівы спосаб за памерлую Марыю і Чаславу, а таксама Міхаіла, каб добры і міласэрны Бог прыняў іх у валадарства з уваскрослым Панам Езусам Хрыстом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты ў сваёй любові пасля свайго Сына, каб Ён паслаў свайго Сына, каб Ён праз сваю смерць паяднаў чалавека з Табою, удзялі нам ласку трывалага шчасця і вернай радасці ў небе з Тваім Сынам, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 60. Збаўца наш Хрыстос уваскрос. Алілуя. Мір і радасць нам прынёс. Алілуя. Ён у славе і красе. Алілуя. На зямлі спявайце ўсе. Алілуя. Божую з'явіў любоў. Алілуя. Дзіўным велічным сваём. Алілуя. Смерці ўладу Ён скрушыў. Алілуя. Рай нябесны нам адкрыў. Алілуя. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, прымі ласкава дары Твайго народа, учыні, каб адроджаныя праз веру і хрост, мы дасягнулі вечнага шчасця праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Хрыстос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста. які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягая. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрашэнне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя Целам і Крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам, нашым біскупам Юзафам і ўсімі біскупамі, і ўсім духавенствам, і ўсім народам, Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства сваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: «Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, Але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Спакою. Барану Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 211. Алілуя, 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 алілуя. Хваліце з неба нашага Пана, хваліце на вышынях нябесных, хваліце Пана, Яго анёлы, Яго хваліце войскі Ягоныя. Алілуя, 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 алілуя. Хваліце Пана, сонца і месяц, хваліце Пана, ясныя зоры, хваліце Пана, вы ўсе нябёсы, і вы ўсе воды, што пад нябёсамі. Алілуя, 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 алілуя. Кожны хай хваліць імя святое, бо Пана слова ўсё сотворила, лучше на толькі панскае імя, хвала Ягоная будзе навекі. Алілуя, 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 алілуя. Свайму народу Бог дае сілу, і паслухмяных з пылу знімае. Пан быў блізкі для Ізраэля, хваліць Яго выбранцы Ягоныя. Алілуя, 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 алілуя. Нумар 236. О, праслаўляйце Яго, ўсе народы, спашчанай песні Яму спявайце, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго міласць на вякі. О, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя. О, праслаўляйце Яго, ўсе народы, спашчанай песні Яму спявайце, бо Яго ласка заўсёды з намі, а Яго міласць на вякі. О, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя, о, алілуя, алілуя. Молімся. Просім Цябе, Божа, няхай пасхальны сакрамант напоўніць нашы душы ласкай, каб мы сталі годнымі Тваіх дароў, бо Ты прывёў нас на шлях вечнага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце, такія чыстыя, выспаведаныя, шмат людзей да камуніі, гэта вялікая такая радасць. Стою і прыпомніў такі анекдотик один, что пришла такая старушка уже в таком пожилом возрасте, ну и спавядаецца у ксяндза, спавядаецца, спавядаецца, хоть ксёндз верующий, такі найбольшы грэх — это пыха. А в чем ваша пыха проявляется? Эта старушка говорит: ну, когда я стою перед люстэркам, гляжу сама на себя и говорю: али я прыгожая. Ксёндз раз выглядывает за конфессионал, глядит на нее, вертается обратно: не, это не пыха, это ты слепая. Але вы прыгожыя, сапраўды. Вы так не думалі. Памолімся за папу Францішка, як ведаем, ён памёр, для яго радасці жыцця вечнага ў валадарстве з уваскрослым Панам, аддадзім яго пад апеку Маці Божай. Уладарка неба, усцешся, алілуя. Бо той, каго пад сэрцам насіла, алілуя. Уваскрос ён, як прадказваў, алілуя. Богу за нас маліся, алілуя. Весяліся і радуйся, Панна Марыя, алілуя. Бо ўваскрос Пан праўдзіва, алілуя. Молімся. Божа, Ты праз уваскрашэнне Твайго Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, напоўніў свет радасцю, учыні, просім, каб праз заступніцтва Яго Маці, Панны Марыі, мы атрымалі радасць вечнага жыцця праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Добры Езу наш Пане, Дай яму вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай яму вечнае спачыванне. Добры Езу наш Пане, Дай яму вечнае спачыванне. Няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алілуя, алілуя. Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Алілуя, Пану заспявай, Алілуя, Пану заспявай, Алілуя, Пану заспявай, Алілуя, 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 Пану заспявай. З мёртвых паўстаў Збавіцель наш, з мёртвых паўстаў Збавіцель наш, Алілуя, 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 з мёртвых паўстаў Збавіцель наш. Ён уваскрос, і Ён жывы, Ён уваскрос, і Ён жывы, Алілуя, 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 Ён уваскрос, і Ён жывы. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны.